Аўтаручка, аловак, акварэльныя фарбы, алей. Менавіта такая паслядоўнасць мастацкага шляху Анатоля Галушка. Нягледзячы на цяжкую траўму пазваночніка, за 20 год карпатлівай працы ён напісаў каля 5 сотен карцін. На персанальнай выставе жывапісу «Пішу зямлі маёй красу» прадстаўлена невялікая іх частка – 60 нацюрмортаў і пейзажаў Беларусі. Сваё натхненне, прызнаецца творца, ён шукае ў родных краявідах, шмат з якіх, дарэчы, малюе па памяці. Красками я никогда не рисовал. Но постепенно, а в то время, когда я начинал, то ни литературы не было. И особенно, когда перешел на масляные краски, настолько темный лес оказался для меня, что меня надолго отбила охота вообще трогать. Это месяца 2 я не прикасался, когда попробовал, что не пошло. Но потом, опять же, такой характер, если что-то попробовал, то довести надо до логического какого-то конца. Таленавіты чалавек, як кажуць, таленавіты ва ўсім. Мастак, пісьменнік. Усё гэта ў адным чалавеку. У 2012 годзе выйшаў першы зборнік вершаў і прозы «Сляды на пяску», дзе чытачы пабачылі новыя фарбы яго жыцця. Амаль кожнае палатно творца суправаджае вершам, якім дапаўняе свае эмоцыі і ўсхваляванне. Наведвальнікі выставы з цеплынёй ацэньваюць усе таленты мастака. Для мяне карціны Анатоля, яго вершы, яго проза, і ён сам гэта ўсё одно цэлае. І за кожнай гэтай карцінай, ці за кожным вершам, ці за кожнай празаічнай нататкай, за кожным эсэ я бачу яго. Гэта не толькі узор аптымістычных адносін да жыцця, гэта не толькі нейкі сімвал перамогі чалавечага духу над уласным целам. Гэта яшчэ проста чалавечны чалавек. Его живопись – это любовь. Его живопись – это первозданная природа. Его живопись – это взгляд взрослого человека широко раскрытыми глазами, большого ребенка на наш прекрасный мир. У него нету такого блистательного мастерства, но есть блистательное отношение к жизни и чувство радости. Это самое главное в его творчестве. Сам мастак не супыняе свае самаразвіццё і выказвае вялікае жаданне знайсці вопытнага настаўніка, а пакуль неабходную інфармацыю і майстар-класы шукае ў інтэрнэце. Галоўнае тое, што ў будучыню аўтар глядзіць з аптымізмам. Далейшыя планы ён звязвае са спробамі напісання партрэтаў. Гэта не адзіная мара Анатоля. Одна мечта, конечно, глобальная, но она будет, не будет, связана со здоровьем. А так, есть какие-то цели, к которым я иду, стремлюсь. И осуществляю. Вот эта выставка, это была цель, наверное, года. Дзіцячая непасрэднасць, лёгкасць падачы і яскравыя колеры фарбаў. Так ён крочыць да сваіх мар, нягледзячы на ніякія перашкоды, і сваім прыкладам натхняе іншых. Працы унікальнага творцы можна пабачыць да 24 мая ў выставачнай зале на вуліцы Савецкая, 54. Дзіяна Мішчук, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».